Кніга Йова, раздзел 3. Потым Йоў расчыніў вусны свае і наракаў на дзень свой, і казаў ён: «Хай згіне дзень, у які я нарадзіўся, і ноч, у якую было сказана пачаўся чалавек. Хай дзень той пераменіцца ў цемру, хай не пытаецца пра яго Бог з вышыні, ды хай не будзе ён асветлены святлом. Хай зацемняць яго цемра і засень смерці, хай апануе яго змрок, і хай агорнецца ён горыччу. Хай тую ноч падхопіць цёмная віхура, хай не дадасца яна сярод дзён года, хай не залічыцца сярод месяцаў. Хай тая ноч адасобіцца і не будзе годнай хвалы. Хай наракаюць на яе тыя, што наракаюць на дзень, што гатовыя абудзіць левіятана. Хай сцямнеюць зоркі яе світання, хай чакае святла і не будзе яго. Ды хай не пабачыць яна веек за раніцы, бо яна не зачыніла ўваходу ў лонне, якое насіла мяне, і не ўхіліла злога ад вачэй маіх. Чаму ж я не памёр ва ўлонні? Чаму, выйшаўшы з чэрава, не згінуў адразу? Навошта быў прыняты каленямі, і навошта быў кормлены грудзьмі? Цяпер вось маўчаў бы я ў супакоі і адпачываў бы ва ўсне сваім. З царамі і з уладарамі зямлі, якія ствараюць сабе дамы магілы, або з князямі, якія маюць золата і напаўняюць срэбрам дамы свае. Або хай бы я не існаваў, бы патаемны выкідышці тыя, што пачатыя не ўбачылі святла. Там бязбожнікі больш не бунтуюцца, і там спачываюць змарнелыя сілай. Там былыя вязні ўсе разам без турбот не чуюць крыку наглядчыка. Там разам малы і вялікі, і слуга, вольны ад пана свайго. Навошта беднаму даецца святло і жыццё тым, што жывуць у горычы душы? Яны чакаюць смерці, а яна не прыходзіць. І шукаючы, здабываюць яе больш рупліва, чым скарбы, і радуюцца вельмі і цешыцца з магілы. Навошта святло чалавеку, дарога якога утоена і якога Бог акружыў цемраю? Уздыханні мае апярэджваюць хлеб мой, і быццам бурлівыя воды стагнанні мае. Бо страх, якога я баяўся, прыйшоў да мяне, і тое, перад чым я трымцеў, настала. Я не хаваўся, не маўчаў, не адпачываў, але прыйшло да мяне няшчасце.